Усім прывітанне. Сёння мы разбяром вельмі важнае пытанне, якое хвалюе шмат каго. За што насамрэч змагаюцца так званыя дэмакратычныя сілы Беларусі, калі сустракаюцца з высокапастаўленымі чыноўнікамі з Еўропы і США. Гэтыя людзі выступаюць ад нашага з вамі імя, ад імя беларусаў, палітвязняў і нават тых, каго мы ўжо страцілі. Я гатовы даць вам усе адказы, і гэта будуць не проста мае разважанні, а прямая рэч, наўпроставая гутарка саміх прадстаўнікоў дэмсілаў, калі яны не хаваюцца за папулісцкімі лозунгамі пра свабодную Беларусь і барацьбу з рэжымам, а калі яны павінны даваць канкрэтныя адказы на канкрэтныя пытанні. І вось тут пачынаецца самае цікавае. Легітымнасць каардынацыйнай рады, маніпуляцыі і рэальнасць. Пачнем з прававой граматнасці. 22 студзеня 2025 года Павел Латушка зрабіў гучныя публічныя заявы. Сенат Польшчы прызнаў каардынацыйную раду легітымным органам. Пазней на паседжанні каардынацыйнай рады Анжэліка Мельнікава сфармулявала гэта ўжо асцярожней, але ўсё роўна з пэўнымі перабольшваннямі. Я трымаю ў руках дакумент, які ўчора быў прыняты сенатам Польшчы. Гэта рэзалюцыя аб несумленных выбарах у Беларусі, дзе сказана, што у тым ліку адзін з такіх пунктаў месціцца ў гэтым дакуменце, што сенат Польшчы будзе працягваць працу з радай каардынацыйнай як парламентам у эміграцыі. Яшчэ раз дзякую, шаноўнае гаспадарства. Легітымны орган 6400 выбаршчыкамі, з выбарамі, у якіх зафіксаваны парушэнні? Ну, вы самі ўсё разумееце. Асабліва недарэчна гэта выглядае на фоне таго, што сама каардынацыйная рада разглядае злачынствы рэжыму Лукашэнкі, крытыкуючы скрадзеныя выбары, перапісванне канстытуцыі і узурпацыю ўлады. Каардынацыйная рада. Што гэта? Інструмент ці кар'ера? На мой погляд, каардынацыйная рада павінна быць калегіяльным дэмакратычным органам, аб'яднаннем беларусаў, якое вырашае рэальныя пытанні. Але, як паказвае практыка, статусамі і тытуламі ўнутры каардынацыйнай рады многія яе чальцы карыстаюцца не для працы, а для запрашэнняў на форумы, прэзентацыя і іншыя аплочаныя мерапрыемствы. Ну і, вядома, для доступу да грантаў. Прынамсі, на даверлівых еўрапейцаў гэта да гэтага часу яшчэ дзейнічае. Ну, Трамп у сябе з гэтым парадак ужо навёў. Ну, а вось тут пока не. Ну вот у вас на земле. Как вы определяете, кто перед кем сколько должен присесть? Ну, это на глаз. Дикари, послушай, я тебя полюбил, я тебя научу. Если у меня немножко КЦ есть, я имею право носить желтые штаны. И передо мной пацак должен не один, а 2 раза приседать. Если у меня много КЦ есть, я имею право носить малиновые штаны. И передо мной и пацак должен 2 раза приседать, и Четланин ку делать, и Целоп меня не имеет права бить по ночам. Никогда. Ці давяраюць беларусы каардынацыйнай радзе? Адказвае каардынацыйная рада чаканням беларусаў? Не. Зразумела простым людзям, чым займаецца каардынацыйная рада? Не. Апраўдвае каардынацыйная рада давер польскага сейма і еўрапейскіх палітыкаў? Пытанне адкрытае. Я, як блогер, ужо шмат месяцаў атрымліваю ад вас пытанне і заўсёды адказваю шчыра. Але што тычыцца самой структуры дэмакратычных сіл.
Мы з групай членаў каардынацыйнай рады з Александром Лахвічам, Паўлам Марыеўскім, Юліяй Грэбень, Кацярынай Клімовіч, Натальяй Галаўшук, Віталём Амяльковічам і Марыяй Ефімавай падалі рэзалюцыю з патрабаваннем адкрытага галасавання ўсіх членаў каардынацыйнай рады. Пытанне было надзвычай важным: як каардынацыйная рада, дэмакратычны орган, ставіцца да Александра Машэнскага. Гэты чалавек спакойна жыве ў ЕС, у Польшы і зарабляе пад дахам рэжыму Лукашэнкі і ФСБ Расіі, у Расіі і Беларусі. Рэзалюцыя была падана паводле ўсіх устаноўленых працэдур. Галасаванне павінна было адбыцца 11 лютага бягучага года. Пытанне вельмі простае. За Машэнскага ці супраць? Што з гэтага выйшла? Я вас вельмі прошу, досмотрите відео до конца. 35 хвілін. Вы убачыце не папулістскія лозунгі, а рэальную пазіцыю многіх публічных палітыкаў. Добрый дзень, шаноўнае спадарства, дэлегаты і дэлегаткі каардынацыйнай рады, вітаю яшчэ раз. Так, на жаль, у нас трохі затрымалася першае пытанне на парадку дня, якое мы абмяркоўвалі ў закрытым рэжыме. Таксама я вітаю нашых гледачоў і мы пачынаем абмеркаванне другога пытання на парадку дня сённяшняга агульнага пасяджэння. Гэта пытанне аб неабходнасці ўвядзення персанальных санкцый супраць Александра Машэнскага і яго бізнес-структур за межамі Беларусі. З такой прапановай выступіў спадар Сергей Пятрухін, гэта блок «Воля», яго падтрымала група дэлегатаў, таму гэтае пытанне сёння вынесена на парадак дня. Калі ласка, яшчэ раз нагадаю рэгламент, я ім казала на пачатку агульнага пасяджэння, але для таго, каб нашы гледачы маглі разумець, чаго чакаць ад рэгламента сёння. 10 хвілін, калі ласка, на прэзентацыю для спадара Сергея Пятрухіна. Далей кожная фракцыя можа задаваць пытанні. На пытанне аддаецца 2 хвіліны, на адказ 3 хвіліны. Прашу таксама сакратарыят мне дапамагчы з мадэрацыяй. Калі хтосьці кагосьці будзе перабіваць, прашу выключаць мікрафон па маёй просьбе. Калі ласка, спадар Сергей Пятрухін, прэзентацыя. Добрый, усім добрый вечар. Каб пазбегнуць розначытанняў у словах і дзеяннях, якія існуюць 4,5 гады нашай барацьбы, з нагоды у тым ліку і цікавасці беларусаў да такой асобы, як Александр Машэнскі, прапаную каардынацыйнай радзе вызначыцца на гэты конт, каб усім было ўсё зразумела. Хтосьці з дэлегатаў КР лічыць яго гаманцом арганізаванай супольнасці Лукашэнка, які пабудаваў сваё багацце на прэферэнцыях дыктатара і задарма разбагацеў, а хтосьці лічыць яго таленавітым бізнесоўцам. А Святлана Ціхановская адназначна заяўляе, што Лукашэнка і яго паплечнікі злачынцы і павінны адказаць за свае ўчынкі. Вось такі ў нас ёсць розначытанні. Тое, што Александр Машэнскі з'яўляецца паплечнікам і гаманцом Лукашэнка, гэта не маё асабістае меркаванне, а факт, які неаднойчы даказаны рознымі міжнароднымі расследаваннямі. Нагадаю вам пра расследаванні ад беларускага расследавальніцкага цэнтра, польскага журналіста, які не так даўно узняў гэтае пытанне, што гаманец Лукашэнка жыве ў Варшаве. Ну і ісландскія расследавальнікі багата яму удзялілі ўвагі. А Александру Михайловичу ўсё як з гуся вада, быццам бы ён едзе ў браневіку. Ад самага пачатку існавання Санты Машэнскі аддана служыць Лукашэнка і ўвесь час нараўне з іншымі чальцамі арганізаванай злачыннай супольнасці Лукашэнка, якая захапіла і утрымлівае незаконным шляхам уладу ў Рэспублікі Беларусь, ён актыўна будаваў рэжым разам з Лукашэнка і з іншымі прадстаўнікамі рэжыма, чыноўнікамі, судзейскімі, пракурорскімі сілавікамі, ну вы ведаеце. За сваю лаяльнасць он увесь час, Машэнскі, мае льготы ад рэжыму. Падкрэсліваю, увесь час Санта Брэмар не плаціць падатак на прыбыль, калі прадае сваю прадукцыю на экспарт і мае адсутнасць канкурэнтаў.
А тыя нешматлікія, што ёсць, напрыклад, СП «Лёрпластык» з Навагрудку, не могуць параўнацца аб'ёмамі з прыдворным бізнэсоўцам. «Зеркало» паведамляе, што ў 2023 годзе кампанія «Брэмар» произвела рекордны аб'ём прадукцыі – около 160 тысяч тонн. А «Лёрпластик» – каля 100 тонн. Ёсць яшчэ два дзяржаўных рыбаапрацоўчых прадпрыемства, ну гэта проста слёзы і аб іх сорамна ўзгадваць там 2000 ці 5, карацей, нецікава. Машэнскі прымаў удзел у выбарчай кампаніі Лукашенка ў 2010 годзе, гэта ведаюць все. За адданую службу Лукашенка падарыў яму орден. Ён суправаждае злачынцу Лукашенку ў паездках. Хто яшчэ з беларускіх бізнэсоўцаў можа пахваліцца такой блізкасцю да цела Лукашэнкі? Машэнскі набывае ў свой актыў прыбытковыя прадпрыемствы, такое як, напрыклад, Бярозаўскі сырадзельны камбінат. Ну, гэта самы найбольш вядомы прыклад. Машэнскі выкарыстоўвае вынікі рабскай працы зняволеных і палітзняволеных. Ферма «Каралін» на Каменеччыне, Берасцейская вобласць, і ў Бярозаўскім раёне ёсць яшчэ другая малочная ферма, дзе там працуюць хімікі. Таксама Машэнскі мае бізнес на Украіне. Ён вельмі даўно прысутнічае на украінскім рынку і нават у перыяд ваенных дзеянняў знаходзіць магчымасці яго выкарыстання. Ільготы сэст Брэст, падтрымка беларускага кіраўніка і шырокая сетка партнераў у розных краінах Еўропы дазваляюць яму паспяхова лавіраваць у бурнай сітуацыі і зарабляць адначасова на украінскім і расійскім рынку. Машэнскі мае прадпрыемства ў Расіі. А Расія, вы все ведаеце, прымае ўдзел у вайне супраць Расіі. У Нарыльску ў яго там ёсць рыбаапрацоўчы камбінат. Неверагодным чынам Александр Михайлович Машэнскі увесь час пазбегае санкцый еўразвязу. Пры гэтым, па паведамленнях беларускай дыяспоры ў Польшы, Машэнскі пражывае ў Варшаве. Адсутнасць санкцый супраць Машэнскага вельмі важная для арганізаванай злачыннай супольнасці Александра Лукашэнкі, бо Александр Машэнскі з'яўляецца адным з яго гаманцоў, прычым які знаходзіцца ў Еўропе і мае кантакты ў бізнес і палітычным асяроддзі Польшы, Германіі, Ісландыі і Украіны і Венгрыі. Александр Машэнскі выкарыстоўвае для абыходу ад санкцый твае сувязі з Ісландыяй, дзе ён закупляе сыравіну для сваіх прадпрыемстваў. Акрамя бізнес-сувязей, Александр Машэнскі з'яўляецца ганаровым консулам Ісландыі ў Беларусі і актыўна выкарыстоўвае гэты рэсурс, падмацаваны інтарэсамі мясцовага бізнесу для сваёй абароны у Еўразвязе. Акрамя таго, у яго асяроддзі прысутнічае дырэктар Санта Брэмар Сергей Нядбайлаў. Ісландскае выданне «Хиндельмин» сцвярджае, што менавіта праз гэты кантакт Машэнскі атрымаў абарону ад санкцый з боку Венгрыі. На сённяшні дзень Машэнскі да гэтага часу не ўнесёны ў санкцыйныя спісы захаду і паспяхова гэтаму супрацьстаіць. Як азначыла выданне «Штунда», Еўразвяз неаднаразова прапанаваў увесці гандлёвыя санкцыі супраць Александра Машэнскага і яго кампаній за яго сувязяў з рэжымам дыктатара Александра Лукашэнкі і падтрымкі гэтага рэжыму. Аргумент, як і раней, заключаўся ў тым, што сувязь Машэнскага з Лукашэнкам садзейнічала ўзмацненню ўлады і назапашванню багацця. Машэнскі быў адданым прыхільнікам Лукашэнкі, тым самым умацоўваючы яго рэжым за кошт простых грамадзян і дэмакратыі. Узамен Машэнскаму было дазволена стаць надзвычай багатым пад абаронай Лукашэнкі ў цэнтралізаванай эканамічнай сістэме Беларусі і бізнес-асяроддзя, якое цалкам знаходзіцца пад патранатам і кантролем Лукашэнкі. У 2022 годзе паслы 10 еўрапейскіх краін прапанавалі ўвесці гандлёвыя санкцыі Еўразвяза супраць Александра Машэнскага за яго сувязі з дыктатарам і за падтрымку рэжыму. Венгры ўмяшаліся і дапамаглі яму, бо венгерскі консул з'яўляецца падначаленым Машэнскага. Дарэчы, гэтае пытанне хвалюе не толькі мяне, а некаторую колькасць маіх чытачоў, гледачоў і выбарнікаў. І я лічу гэтае пытанне прынцыповым. Таму што, гледзячы на паводзіны некаторых дэлегатаў каардынацыйнай рады, я
задаю себе пытанне, а мы сапраўды змагаемся з рэжымам Лукашенка ці толькі ствараем бачнасць? Колькі палітвязняў вызваліў Машэнскі? Дзе знайсці яго публічную пазіцыю? Ну а калі яе няма, яму нечага рабіць у Еўропе. Інакш яго рэжым Лукашэнкі даўно пасадзіў. Я гэта спакойна робіць з астатнімі бізнэсоўцамі і грамадзянамі. Ці дакладна Венгрыя заблакавала санкцыі па Машэнскім, ці ўсё ж правільна людзі ў каментарах пішуць, што на грошах Машэнскага з пазвалення Лукашэнкі хтосьці ў дэмсілах лабуе яго інтарэсы. А мы гаворым, нам не дапамагае Захад. Ну дык Захад нам как нам дапаможа, калі мы так себе самі паводзім? І зараз я хачу вынесці пытанне на галасаванне. Вынесці на адкрытае галасаванне пытанне аб увядзенні персанальных санкцый супраць Аляксандра Машэнскага і яго бізнес-структур за межамі Рэспублікі Беларусь з наступнай фармулёўкай. Ці лічыце вы, шановнае гаспадарства, неабходным уключэнне Аляксандра Машэнскага, саўдзельніка злачыннага рэжыму Лукашэнкі, і яго бізнес-структур у спіс асобаў, супраць якіх павінны быць уведзены персанальныя санкцыі з боку Еўразвяза і міжнародных арганізацый. Галасаванне павінна быць адкрытым з фіксацыяй голасу кожнага дэлегата Координацыйнай рады, каб пазбегнуць магчымасці схавацца за агульнымі спіцамі. Другое. Заклікаю Координацыйную раду трэцяга склікання стварыць сумесную заяву наконт прыпынення знаходжання ў Еўразвязе гаманца злачыннага рэжыму Лукашенка і чальцоў яго сям'і, разакласць ад імя Координацыйнай рады ва ўсе дзяржинстытуцыі Еўразвяза гэтую рэзалюцыю, распрацаваць агульную стратэгію Координацыйнай рады для працы з падобнымі кейсамі ў будучыні, каб пазбегнуць розначытанняў і каб беларускае грамадства бачыла прынцыповасць выбарчага органа Координацыйнай рады ў пытаннях людзей і бізнесаў, звязаных з арганізаваным злачынным рэжымам Лукашэнкі, а таксама тых, хто супрацоўнічае з расійскім рынкам, фактычна падтрымліваючы рэжым Пуціна і вайну. Дзякуй, пасцем. Дзякуй, так, вы ўклаліся. Дзякуй за тое, што ў рэгламент уклаліся. Калі ласка, першая рука была у Михаіла Кірылюка. Калі ласка, Михаіл, вам слово. Добрый день, шановне господарство. Дякую за запрошення. Наконт той презентації, що ми сьогодні почули, ми сьогодні почули, даруйте мені коротенький лікбез. Мені подається, усі санкції, які дагэтуль я бачу по вельмі такому абмежаваному шэрагу прычын. Першае, гэта за парушэнне правоў чалавека, за выкарыстоўванне рабскага труда. Як справядліва замеціў Сергей Петрухін, гэта ёсць падстава для санкцый. Калі ацэньваць тут спасылку, якую даваў Сергей, ўсё ж такі мы не бачым прамой сувязі. Ўсё ж такі Сергей скрывае важныя абставіны, які заключаюцца ў тым, што на прадпрыемствах, як сцвярджае тое расследаванне, на якое Сергей спасылаецца, не выкарыстоўваецца рабскі труд. Усё абстаіць не так, як кажа паважаны Сергей. Прадпрыемства, пра якое кажуць у расследаванні, пакупае тавар у прадпрыемства, на якім выкарыстоўваецца арабскі труд. І гэта зусім іншая справа, таму што калі, напрыклад, правесці такі ланцужок, то, я думаю, у Беларусі будзе вельмі мала прадпрыемстваў, якія не ўступаюць ні ў якую камунікацыю з прадпрыемствамі, дзе выкарыстоўваецца арабскі труд. На жаль. Па-другое, гэта тое, што фігурант з'яўляецца гаманцом Лукашенка. Таксама, на мой сціплы погляд, як праўніка, гэта сцвярджэнне, яно не абгрунтаванае, таму што мы не бачым тут наўпростых доказаў. Мыша, я себе перарву, калі ласка, Михаил. Я просто хочу сказаць, што у нас 2 хвіліны на пытанне. Калі гэта каментарыі як ад
старшыні камісіі, то я думаю, што як юрыста мы, напэўна, паслухаем цябе трохі болей, бо зараз ўжо як бы з мэтаў мадэрацыі я мушу табе сказаць, што ўжо як бы на пытанне выйшаў. Це 10 секунд. У мяне пытанне, якія ёсць яшчэ доказы, акрамя тых, што былі прадстаўлены, калі яны ёсць, калі ласка, калі ласка, іх прадстаўце. Дзякуй. У мяне ёсць аналітычная распрацоўка, там шмат спасылак. А які вам трэба доказы? Казаць на пытанне, каб растлумачыць, якія трэба доказы. Ну, так якія доказы? Я вам зараз магу прывесці за Я ў мадэратара пытаюся. Добра, калі ласка, тады яшчэ запытайся дадатковае пытанне. Патрэбны доказы таго, што гэта гаманец Лукашенка. Патрэбны доказы таго, што на яго прадпрыемствах выкарыстоўваецца арабскі труд. Патрэбны доказы таго, што яго прадпрыемства, напрыклад, вырабляе снаряды, якія прадаюцца ў Расію. Патрэбны доказы таго, што аналагічныя тым доказам, на падставе якіх прымались рашэнне аб санкцыях. Дзякуй. Ну, я не казаў, што ён вырабляе снарады для Расіі. Вось. А доказы таго, што ён разам з сям'ёй Лукашенка летае, суправаждае у яго ў паездках. То, што арабскі труд, ён, калі ласка, если ён напрамую не выкарыстоўвае арабскі труд, ён там купляе малако на гэтых прадпрыемствах. Там, дзе працуюць людзі, которые пакараны сістэмай Лукашенка. Вось, то, што ён 30 год не плаціць падаткі і ўзбагачаецца праз тое, што ён не плаціць падаткі. То, што ён фактычна, то, што стаўленне яго да Лукашэнкі, да свого гаманца, яно прыбівае астатніх канкурэнтаў. У яго няма канкурэнтаў ніякіх. Это таксама вядомы факт. Ёсць расследаванні, у расследаваннях таксама шмат чаго напісана. Што вам зачытваць расследаванні зараз? І яшчэ вельмі важны момант, што 10 паслоў еўразвяза хацелі ўвесці санкцыі супраць яго. То бок, вы тоже думаеце, што у іх там не было ніякіх доказаў? Сергей, дзякуй. Наступная рука была у Юраса. Калі ласка, Юрый Губаревич, вам слово. Да, дзякуй, Анжеліка. У меня пытанне не пра Машэнскага, бо ведаць яго не ведаю і асабліва не хачу. Але пытанне да Сергея, дазволь, амаль працытую даслоўна. Ты у сваім выступе заявіў, што гледзячы на паводзіны некаторых сябраў каардынацыйнай рады, у мяне закладаецца сумнеў, ці насамрэч мы ў КР змагаемся з рэжымам Лукашэнкі. Ну, это так выглядае на такое досыць сур'ёзнае абвінавачванне, і таму я хацеў бы пачуць прозвішчы і ў чым заключаюцца паводзіны тых людзей, прозвішчы якіх ты назавеш, калі ласка. Напрыклад, Кныровіш, ён там напісаў перад выхадам велізарны пост. Я могу сказаць, я задавал наўпроставыя пытанні Павлу Латушка, Анжелікі Мельнікавай. Они нічога не адказалі мне. Яны адказалі, ты сам ведаеш? Нет, не яны. Латушка адказаў, написал, ты сам ведаешь, чем я занимаюсь, или почитай там, посмотри YouTube. Вось, и вогуле, вам вогуле не соромно, сябры? Что я тут повинен доказывать наогул? Коли что доказано уже, вы что? Ну, я просто не разумею немножко. Поважанная. Что мне доказывать? Все давно доказано, все давно расписано. Дзякуй. Гэта быў адказ на пытанне, Юрась, так? Мельнікава, Латушка, зразумела. Дзякуй. Калі ласка, наступная рука у Александра Кныровича. Калі ласка, гаспадар Александр. Паважаныя калегі, я в чаце Координацыйнай рады адлюстраваў свой погляд. Я вельмі уважліва знакомился з тымі дакументамі, якія называюцца расследаванне. У іх няма ніякіх доказаў таго, што спадар Машэнскі неяк парушае заканадаўства ці з'яўляецца гаманцом Лукашэнкі. У іх есть бездаказанае абвінавачванне, напрыклад, абвінавачванне в тым, як прыклад адзіны, што ён купіў па нейкіх не тых коштах бярозаўскі камбінат. Гэта абвінавачванне базіруецца толькі на словах былога дырэктара, дзяржаўнага дырэктара гэтага камбіната, і калі ты глядзіш на справаздачнасць бярозы, ты разумееш, што гэта цалкам рынкавая ацэнка, бо тое, за што ён купіў, супадае з коштам чыстых актываў прадпрыемства,
І там, ну, з коэфіцыентам 6 да чыстага прыбытку, ну, любы бізнесовец разумеет, што гэта нармальная камерцыйная цена. Па ўсіх астатніх пытаннях, калі, калегі, у вас будуць пытання, ці з'яўляецца ты ці іншае абвінавачванне ну, маюць пад сабой нейкія падставы, я буду рады растлумачыць ну, усе пойнты, якія могуць быць у гэтым выпадку. Звяртайцеся асабіста, калі ласка, растлумачу. Дзякуй. Дзякуй, спадар Александр. Так як гэта было не пытанне, а каментар, то ад спадара Сергея не патрабуецца ніякі адказ. Тады наступнае пытанне у мяне, таксама трымаю руку, ставлю свой гадзіннік. У мяне таксама былі наступныя пытанні і прапановы. Вось Міхаіл Кірылюк ужо іх агучыў. Ці можна, па-першае, бачыць распрацаваны дакумент вамі, нейкі, можа быць, нейкі канкрэтны даклад са спасылкамі на ўсю тую доказную базу з расследаваннямі, аб якіх вы гаворыце. Таму што выглядае так, што насамрэч няма нейкіх падстаў пад тым, што вы зараз кажаце, што не трэба нічога даказваць. Шмат людзей, якія зараз удзельнічаюць у гэтым пасяджэнні, увогуле не ведаюць, хто такі Машэнскі і што гэта за такая праўда, на якую вы спасылаецеся як на ісціну. Таму, калі ласка, калі у вас ёсць такое даследаванне вашае, з канкрэтнымі абвінавачаннямі, акрамя таго, што Машэнскі зарабіў шмат грошай, у чым яго менавіта вось вы абвінавачваеце? Ці ёсць доказы таго, што ён парушаў правы чалавека, выкарыстоўваў рабскі труд, з'яўляецца гаманцом Лукашэнкі і, напрыклад, працуе на ВПК, тым самым дапамагаючы Расіі у агрэсіі. Таму і другое кароткі такі каментар, другі, калі вы абвінавачваеце мяне, Латушка, Кныровіча у такіх рэчах, аб якіх вы сказалі, нават не хачу іх паўтараць, то вы парушаеце этычны кодекс Каардынацыйнай рады, менавіта пункт, у якім кажацца пра дыскрэдытацыю. Дзякую, гэта былі мае каментары. Наступная рука была у аккаунта под назвой «Пользователь Zoom». Коли ласка. Я считаю, что эта инициатива чрезвычайно вредная. И я объясняю почему. Я не считаю, что можно сваливать в кучу, вольно оперировать термином кошелек-режим. Я считаю, что есть большая разница между Гуцериевым, который получал кредиты под гарантии белорусского правительства. Я считаю, что есть большая разница между контрабандистами Алексиным и Топузидисом. Я считаю, что есть большая разница между Николаем Воробьем, который замешан в украинской коррупции, и такими людьми, как Жуков, который тоже получал орден, между прочим, Александр Центер, Машенский или Аркадий Добкин. Еще раз, эти люди своим умом и талантом и трудолюбием сделали бизнес в условиях беспрецедентного давления и контроля. Я вам говорю это как человек, который был в эпицентре всех бизнес-процессов в Минске. И у меня тоже были рестораны и в Минске, и проект в Киеве. И в мои рестораны заходила Наталья Эсмонт, и кто только не заходил. И Светлана Алексеевич, и Макей. И я себя легко могу поместить в те обстоятельства, когда я до сих пор работаю в Минске, и был бы под таким же риском мог бы быть обвинен в работе на режим. Следующее. Чего мы хотим добиться? Какая стратегическая цель? Если мы хотим цементировать всех этих людей вокруг Лукашенко, всех крупных бизнесменов, или все-таки наша цель создавать напряжение в их кругах и способствовать расколу элит? Следующее. Я призываю всех коллег отказаться от искушения, заняться классовой борьбой или охотой на ведьм. И не делать на этом недорогую популярность. Я предлагаю все-таки следовать мудрой стратегии, а мудрая стратегия подскажет нам, что частный бизнес – это союзник Новой Беларуси. Если действительно есть, и у нас действительно есть горящие приоритеты. У нас нет политического субъекта, нет соответственной стратегии. Я очень надеюсь, что пройдут слушания по этому поводу, слушания министров ОПК. Извините за кашу. Благодарю. Спасибо большое, Вадим. Уж прям все темы затронули, которые тебя действительно болят. Дякую вялікі. Наступная рука была у спадара Михаіла Кірылюка. Дякую. У мяне ёсць прапанова. Я падтрымліваю прапанову тым, как, может быть, аўтар пашырыў свой документ з доказамі. Мы
напевно, з боку правної комісії можемо дати правову ознаку кожному з представлених аргументах у письмовому віді, каб це представити на наступне обміркування, коли в этом буде потреба. І хотів би, і у мене є ще одна пропонова, що я з'являюся прихильником санкцій і прихильником активних санкцій. Одночасово з тим, мені здається неефективним робити санкції персональними, тому що є просто механізм позбігання санкцій перепродажі фіктивної компанії на номінальних владальників. І я пропоную Сергію, як автору гэтай ініцыятывы разглядзець варыянт, напрыклад, калі ён лічыць, што менавіта вось гэта галіна эканомікі пазволіць яе санкцыянаванне, пазволіць якасна павысіць ціск на рэжым, неяк прапрацаваць там эканамічны бок, уплыў, і можа быць тады мы без привязки до персоналів, коли у нас по персоналію доказів нема, зможемо абгрунтувати сектаральні санкції на гэту мету. Калі гэтага не будзе, то я думаю, што Координаційнай радзе не варта падтрымліваць бездоказнае сцвярджэнне, бо гэта вельмі б'е па рэпутацыі. Любы з прадстаўнікоў Координаційнай рады можа адкрыць рэзалюцыю Еўрапарламента ці ЗША і паглядзець, які ўзровень доказаў кладуць у абгрунтаванне кожнай прапановы па санкцыям і параўнаць з тым, што прапанаваў шаноўны спадар Сергей Петрухін. Дзякуй за увагу. Дзякуй вялікі, Михаил. Вы агучылі ўсё, што менавіта я таксама хацела прапанаваць па працэдуры. Так, падтрымліваю, што трэба, каб спадар Сергей Петрухін падаў свой вось гэты даклад у нейкім такім выглядзе, каб уся Координаційная рада магла азнаёміцца. І далей вось камісія прававая і ўсе, хто могуць зрабіць свой унёсак у гэта, ацанілі насамрэч з правовога боку гледжання. Цяпер у нас з вами другое пытанне. Секундочку. Какое другое пытание? Пытание давайте со мной закончим. Есть резолюция вынесена. Калі па другім пытанні няма больш пытанняў, то тады мы перайдзем да наступнага парадку дня. Вы хочаце адрэагаваць, калі ласка. По-перше, резолюция вынесена, доказы есть. Если господин Кирилюк хочет проголосовать за Машенского, он может это сделать. Давайте голосовать. Вот. Я агучыла працэдуру, якую мы прапаноўваем па выніках слухання гэтага пытання. Калі ласка, я прашу вас і вашу ініцыятыўную групу перадаць у сакратарыят ваш даклад з спасылкамі, з доказнай базай. Усё, аб чым вы зараз сказалі, проста перадаць, каб Координаційная рада і камісія прававая магла азнаёміцца і даць сваю ацэнку. Окей. Я, сдам, записку, аналитическую записку. Также у меня есть протокол белорусско-российского сходу на тему повелішення квот побыловой рыбы для падтрымання белорусской экономики 12 снежня 2024 года под патронажем ФСБ. И у меня до вас пытание. Калі ласка, любая доказная база, любые спасылки, все, на что вы тут зараз выбираете. Хорошо, мне цікаво, вы сказали, что шмат хто з делегатов КР не ведает, кто такие Машенские. А кто это? Кто они робят у КР тады? Коли они не ведают, кто такие Машенские. Я уже про это писал 100 разов. Спадар Сергей, дякую. Калі у вас это... это пытание дала. Вы можете мне отказать? Вы сказали, что делегаты не ведают, кто такие Машенские. Кто не ведает? Послухайте, я не хочу, каб вы зараз мной маніпулявалі і не задавалі такія пытанні, дзе я зараз могу сказаць, што гэта бізнес-совець, ці гэта гаманец Лукашэнкі, ці яшчэ нейкі ярлык навесіць. Я гэтым зараз займацца не буду. Дзякуй вялікі, гэтае пытанне мы на сёння закрылі. Працэдуру я вам распавяла. Калі ласка, калі ў кагосьці яшчэ ёсць пытанні, каментары, то у меня есть пытанне. Не веду, як руку поднять.
Калі ласка, У спадар мяне Сергей. было, я писал. Значит, Анжелика, у меня до вас питание. Чому вы мне кажете, щоб я вам прислал там некие доказы? Все доказы висели у резолюции несколько тыдняў. Чому вы тогда мне не сказали, как я это опростовал и вам достал? Тут все доказы есть. Давайте зараз голосовать и все. Что вы меня выкинули, типа, и пиши там нам в юродел. Мне не треба писать в юродел. Резолюция висела больше месяца, вот со всеми доказами, вот она передо мной. Все ее прочитали. Паважаны Калі вы спадар лічыце- Сергей, я калі вам вы лічыце, што адказваю там мала- зараз на ваше пытанне. Канешне, любая ініцыятыўная група можа вынесці рэзалюцыю без усякіх падставаў, без нейкага даследавання і паглядзець, ці увогуле агульнае пасяджэнне можа верыць на слова, так сказаць, вось гэтай ініцыятыўнай групе. А я вам просто падказваю нармальную працэдуру. Калі яшчэ раз вам кажу, што не ўсе людзі ведаюць пра ўсе гэтыя доказы, а вам просто трэба пакласці ўсё разам з усімі спасылкамі на ўсё тое, што вы зараз спасылаліся падчас вашага выступлення, і каб гэтую доказную базу і вось гэтае даследаванне разгледзела ў тым ліку яшчэ і прававая камісія. Тады нам усім будзе прасцей прымаць рашэнне, таму што, я таксама, як чалец сваёй фракцыі, я за санкцыі. Але яшчэ раз вам кажу, што для іх патрэбна добрае абгрунтаванне. Дякую, я вам зараз растлумачыла Там усю доброе, нет, вы не працэдуру. растлумачили. Там доброе обґрунтование. Тут спасылки есть на тых людей, якія працавали на фермах. Тут есть Я спасылки прошу на у расследование. вас Тут есть доклад, спасылки на а не послов. резолюцию Или 10 готовую. послов Доклад, Еврозвяза, а это не не подстава для резолюцию. вас. Дякую вялікі. Прошу сакратарыят замьютить спадара Сергея, тому что я уже все 3 разы патлумачыла. Далей была рука. Анжеліка, вітаю усіх калегі. Я ўсё ж таки лічу сваёй адказнасцю як лідар фракцыі сказаць наступнае з нагоды другога нашага пытання, вось адносна пытання санкцый, рэзалюцыі, гэтак далей. Калі мы прэтэндуем на роль протапарламента, калі мы лічым, што мы з вами вартыя павагі нашых партнёраў, як унутры дэмакратычных сілаў, так і замежных нашых партнёраў, то да ўсіх такіх пытанняў нам трэба падыходзіць максімальна прафесійна. Што я маю на ўвазе? Мы ўсе ведаем, што ёсць пэўнае кола арганізацый, іх не так шмат, якія робяць добра сваю справу адносна таго, калі фармуюць спісы, так бы мовіць, кандыдатаў на тых, хто патрапіць пад персанальныя санкцыі. Ёсць пэўныя стандарты гэтых базаў доказных, ёсць пэўныя працэдуры, фармуюцца кейсы, перадаюцца в адпаведныя арганізацыі і структуры, якія вызначаюць, ці дастатковая доказная база, ці сапраўды гэты чалавек мусіць патрапіць пад санкцыі. І тут я вельмі зараз хочу важны момант зазначыць, што ў чалавека, які нават патрапляе ў гэты спіс, і нават калі ён патрапіць пад персанальныя санкцыі, ёсць мажлівасць падаць пэўную апеляцыю ў адпаведную судовую інстанцыю. І ёсць магчымасць нават, каб праз суд гэтыя санкцыі з яго былі знятыя. Што я тут хочу падкрэсліць, што нават калі спадара, пра якога мы тут зараз сказалі, праз пэўныя рэзалюцыі ці адвакатаванні, каб ён патрапіў у спісы, нават ён патрапіць пад персанальныя санкцыі, а пасля выйграе гэты суд з-за таго, што ў яго будуць нейкія доказы, чаму ён мусіць не быць у гэтым спісе. Гэта будзе той негатыўны прэцэдэнт, які паўплывае на тое, што усе тыя людзі, якія сапраўды мусяць у далейшым патрапіць пад гэтыя санкцыі, там нейкія суддзі, сапраўды тыя людзі, якія маюць шмат больш, скажам, той фактуры і тых злодзеяній перад беларускім грамадствам, так, за які яны мусяць сапраўды несці сваю адказнасць. Так вось, да гэтых спісаў будучых будуць проста яшчэ больш, скажам, скрупулёзна, з большай такой, можа, нават перадузятасцю разглядаць нашы партнёры. Гэтага мы не можам дапусціць. Таму я проста хочу падкрэсліць, каб перад тым, каб
галасаваць за нейкія рэзалюцыі, каб перад тым як казаць гучныя добрыя фразы, напэўна, так, спекуляваць на грамадскім меркаванні. Я лічу важна заслухаць і пабачыць таксама меркаванне тых структур, якія ўжо з 2020 года, так бы мовіць, ну, калі не сабаку на гэтым з'елі, то дакладна ведаюць, што неабходна дакладна, каб гэты чалавек патрапіў у гэты першы спіс і каб яго сапраўды прызналі і ён патрапіў пад гэтыя персанальныя санкцыі. Таму што мы не маем ніякага маральнага права дапусціць тут нейкую памылку. Мы не можам проста, каб чалавек туды патрапіў, пасля выйшаў, і мы сапраўды атрымалі нейкі пасля негатыўны вынік адносна будучых кейсаў, якія сапраўды гэтага варта. Дзякуй. Таму я вельмі хацеў бы нас запрасіць, каб мы падышлі і запыталі большую экспертызу адпаведных арганізацый і падышлі да гэтага максімальна прафесійна. Дзякуй. Але ці сапраўды ў справе бракуе доказаў? Александр Машэнскі ў 2010-м быў даверанай асобай Лукашэнкі на прэзідэнцкіх выбарах, а ў 2020-м прысутнічаў на сакрэтнай інаўгурацыі Лукашэнкі. Летась найбуйнейшы ў Польшчы незалежны тэлеканал ТВН прысвяціў Машэнскаму рэпартаж «Чалавек Лукашэнкі ў Варшаве». У Беларусі Александр Машэнскі гадамі падтрымлівае Лукашэнку. Гэта чалавек з ягонага вельмі блізкага атачэння. Удзельнічае ў рознага кшталту прапагандысцкіх акцыях. Ён гатовы, бо няма іншага выйсця, бо такая сістэма ў Беларусі – фінансаваць інвестыцыі, якія прыдумляе Лукашэнка. А ў чацвер збірае рэчы, сядае ў Мерседес на адмысловых дыпламатычных нумарах і кіроўца прывозіць яго ў Варшаву на выходныя. Паводле беларускага расследавальніцкага цэнтру, хоць Машэнскага некалькі разоў залучалі ў праекты абмежавальных спісаў, ад санкцыяў яго ратавалі еўрапейскія палітыкі. Интересы Машэнского могли лоббировать исландские чиновники. Представители исландского МИД сделали более 30 звонков в ЕС насчет торговых санкций против Машэнского. Бизнесмен покупает рыбу в этой стране и является почетным консулом Исландии в Беларуси. У 2022 годзе Машэнскага выключылі з 6-га пакету санкцыяў еўразвязу, дзякуючы лабіяванню вугоршчыны. Цяпер жа бізнэсоўца абараняе орган дэмакратычных сілаў.